Лукашенко чакае змены ўладу ў Польшчы і Літве. Выбух на чыгунцы, а ў Менску эвакуявалі дзіцячы садок. Мяне завуць Руслан Ігнатовіч, і гэта праграма «Белсат онлайн». Паехалі. Сёння о 2 гадзіне ночы паводле беларускага часу Польша аднавіла працу пунктаў пропуску Баброўнікі і Кузніца Беластоцкая. На беларуска-польскай мяжы гэтая падзея не засталася без увагі. Рэгіянальнае выданне «Гродзенская праўда» арганізавала урачыстую сустрэчу на пункце пропуску Брузгі, дзе прапагандысты чакалі першую машыну. Пасля аднаўлення руху першым у Беларусь уехаў грамадзянін Польшы Мар'ян. Мужчына распавёў, што рэгулярна наведвае нашу краіну, бо тут жыве ягоная жонка. Ад лукашэнкаўскіх прапагандыстаў Мар'ян атрымаў набор падарункаў. У яго ўвайшлі свежыя нумары газеты «Гродзенская праўда», шакалад «Прэзідэнт», каўбаса «Ностальгія», а таксама сувенір з надпісам «Сіла ў адзінстве». Прадстаўніца выдання суправаджала уручэнне падарункаў заявамі, што Беларусь цэніць добрасуседства, імкнецца да мірнага ўзаемадзеяння і не будуе бар'ераў. Тым часам на мяжы з Польшчу назіраецца прыкметнае змяншэнне актыўнасці нерэгулярных мігрантаў. Пра гэта гаворыць статыстычнае назіранне польскіх памежнікаў. Акрамя таго, істотна знізіўся ўзровень агрэсіі ў дачыненні памежных патрулёў, азначаецца ў допісе, які зрабіла Міністэрства ўнутраных справаў і адміністравання Рэспублікі Польша ў садсетцы X. Азначаецца, што адначасова Польша працягвае мадэрнізацыю памежнай інфраструктуры, завяршаюцца работы на тэхнічнай дарозе ўздоўж мяжы, усталёўваюцца новыя назіральныя вежы. Як заўважаюць у польскіх службах бяспекі, гэта неабходна, бо злачынныя групы ўвесь час шукаюць новыя спосабы пераправы мігрантаў, і адказ мусіць быць апераджальным. З пачатку года на ўсёй працягласці польска-беларускай мяжы было спынена больш за 29 000 спробаў незаконнага прарыву, кажуць у міністэрстве. Акрамя таго, затрыманыя каля 300 арганізатараў нелегальнай міграцыі. Літва можа разгледзець магчымасць аднавіць працу 2 закрытых пунктаў пропуску на мяжы з Беларусю яшчэ да 30 лістапада. Пра гэта паведаміў міністр замежных справаў Літвы Кястуціс Будрыс. Чыноўнік падкрэсліў, што варта кіравацца тымі ж абставінамі і параметрамі, паводле якіх мяжу закрывалі напрыканцы кастрычніка. Паводле Будрыса мэта абмежаванняў не прывязка да канкрэтнай даты, а перадухіленне гібрыдных атакаў, якія, на думку літоўскіх уладаў, здзяйсняе Менск. Літва зачыніла пункты Мядзінінкай і Шальчынінкай пасля паведамленняў пра пагрозу грамадзянскай авіяцыі ад кантрабандных паветраных шароў. Афіцыйная Вільня называе гэтыя паветраныя апараты элементам гібрыднай атакі, якая не магла адбывацца без удзелу рэжыму Александра Лукашэнкі. У адказ Беларусь забараніла літоўскім грузавікам вяртацца дадому, перамясціўшы іх на спецыяльныя стаянкі. У Менску заявілі, што абмежаванні будуць дзеяць, пакуль Вільня не адкрые мяжы. Ну і калі мы кажам пра межы, як жа тут не абысціся без Александра Лукашэнкі? Сёння ён заявіў, што Польша і краіны Балты будуць вымушаныя вярнуцца да нармальных адносінаў з Беларусю і Расіяй. Пра гэта ён сказаў на сустрэчы з губернатарам Растоўскай вобласці. Лукашенко чарговы раз падкрэсліў, што Беларусь не закрывала межу і, цытата, «ніколі дрэнна не ставілася да палякаў, літоўцаў і латышоў». Але сёння, з ягоных словаў, гэтымі краінамі кіруюць звонку. Ён выказаў упэўненасць, што жыццё прымусіць іх у будучыні аднавіць выгадныя сувязі з Менскам і Масквой. Дыктатар мяркуе, што гэта здарыцца, калі ў тых краінах зменяцца ўлады. У дзіцячым садку нумар 7 у Менску адбылася тэрміновая эвакуацыя дзяцей і персаналу пасля таго, як установа атрымала ананімнае паведамленне пра магчымае мініраванне. Адміністрацыя аператыўна вывела ўсіх з будынку і выклікала экстранныя службы. На месца прыбылі сапёры, міліцыя і аператыўнае падраздзяленне, якія праверылі тэрыторыю садка, што заняло некалькі гадзінаў. Пазней стала вядома, што паведамленне аб пагрозе не пацвердзілася. Унутры і на тэрыторыі установы выбухова-небяспечных прадметаў не знайшлі. За ілжывае паведамленне пра небяспеку прадугледжаная крымінальная адказнасць да 7 гадоў пазбаўлення волі.
Учора ў дзень 64-гадовая кіроўца аўтамабіля «Шаўрале», рухаючыся па прылеглай тэрыторыі каля будынку нумар 3 на вуліцы Жукоўскага ў Менску, не справілася з кіраваннем і сутыкнулася адразу з 6 прыпаркаванымі аўтамабілямі. Паводле жанчыны, яна пераблытала педалі. У выніку ДТЗ ніхто не пацярпеў, аднак транспартныя сродкі атрымалі механічныя пашкоджанні. На месцы працавалі супрацоўнікі ДАІ Октябрьскага РУС Менску. ДАІ заклікае кіроўцаў быць максімальна уважлівымі і асцярожнымі, каб унікнуць падобных сітуацыяў. У Жлобіне 16 лістапада адбылася жудасная аварыя з удзелам 25-гадовага кіроўцы «Ауді». Паводле папярэдніх звестак, мужчына не справіўся з кіраваннем. Аўтамабіль наехаў на бардзюрны камень, вылецеў за межы праезнай часткі і перакуліўся. У ДАІ Гомельскага аблвыканкаму паведамілі, што кіроўца з траўмамі быў дастаўлены ў рэанімацыйнае аддзяленне Жлобінскай ЦРБ. За мінулую пятніцу і выходныя на Гомельшчыне у ДТЗ загінулі 2 чалавекі, яшчэ 2 атрымалі раненні. У Маскве ў адной з сажалак знайшлі галаву дзіцяці, схаваную ў заплечніку. З папярэдніх звестак хлопчыку было каля 7 гадоў. Яго задушылі. Пасля цела было раскладзенае па пакетах. Да пошукаў далучыліся вадалазы. Яны даследуюць дно, каб адшукаць і іншыя часткі. Вельмі хутка следства выйшла на маці дзіцяці. Жанчына была затрымана і на допыце прызналася ў забойстве сына. Матыву яна не змагла назваць. Паводле версіі следчых, злачынства адбылося ў кватэры. Менавіта там жанчына задушыла хлопчыка. Пасля разрэзала ягонае цела і кінула ў сажалку. Заведзеная справа аб забойстве. У Мазавецкім ваяводстве Польшы адбыўся выбух на ўчастку чыгункі, які злучае Варшаву са станцыі Дарагуск на мяжы з Украінай. Інцыдэнт прывёў да спынення аднаго з цягнікоў, аднак ніхто з пасажыраў і персаналу не пацярпеў. Цяпер польскія вайскоўцы правяраюць участак чыгункі працягласцю 120 кіламетраў. Выбуховае прыстасаванне здэтанавала і разбурыла чыгуначнае палатно. На месцы здарэння працуюць экстранныя службы і пракуратура. Пашкоджанні таксама зафіксаваныя на гэтай жа лініі, бліжэй да Любліна. Пра гэта заявіў прэм'ер-міністр Польшчы Дональд Туск. Выбух, хутчэй за ўсё, меў за мэту падрыў цягніка на трасе Варшава-Дэмблін. Гэтая траса, сярод іншага, служыць для транспартавання зброі ва ўкраіну. На жаль, няма сумневу, што мы маем дачыненне з актам дыверсіі. На шчасце, не дайшло да трагедыі, але справа вельмі сур'ёзная. У апошнія месяцы ў краінах Еўразвязу пачаліся інцыдэнты на чыгунцы, што афіцыйныя асобы нярэдка расцэньваюць як расійскія дыверсіі. На гэтым у нас усё. Калі для вас гэта бяспечна, то пакідайце каментары пад гэтым відэа і дзяліцеся ім з сябрамі. Падпісвайцеся на нашыя каналы і сацыяльныя сеткі. З вамі быў Руслан Ігнатовіч. Да сустрэчы ў наступных эфірах.